Мяне завуць Пархат Дар'я. Я прадстаўляю дзяржаўную установу адукацыі сярэдняя школа нумар 10 горада Брэста. Вашай увазе я прапаную байку Уладзіміра Корбана «Гуркі». Аднойчы, робячы агляд калгаснаму народу, гароднік дзед Мірон заўважыў шкоду. Там нехта пачапаў гуркі. «Чакай жа, — думае стары, — я выяўлю нягодную пароду. Зладзюга, не мінеш ты дзедавай рукі!» І тут жа лёг у буракі. Зрабіў на шкодніка засаду. Прайшло гадзіны з дзве. Вось бачыць ён засаду. Цішком канавай ля мяжы паўзуць два хлопца, як вужы. К гароду падпаўзлі і шчасць у грады. А дзед на дыбачках падкраўся ззаду і цап абодвух за штаны. «А ну, — крычыць, — не з месца, гады! Калгас рабуеце, авечкіны сыны!» Зладзеі бачаць, што ў бяду папалі. «Цядулька, — кажуць, — мы гуркоў не кралі. Мы так дзівіліся, бо думалі, што гэта кавуны. Такія ж велізарныя яны! І як ты вырасціў такое дзіва?»